На зіму рэжым рыхтуе масавыя затрыманні. Паведамляе выданне «Наша Ніва» са спасылкаю на некалькі сваіх крыніцаў. Лукашэнкаўскія сілавікі склалі 2 спісы з прозвішчаў тых асобаў, супраць каго збіраюцца ўжыць рэпрэсіі. У першым тыя, каго раней судзілі па палітычных справах, у другім, каго лічаць нелаяльнымі. Хвалю затрыманняў прымяркуюць да так званых прэзідэнцкіх выбараў. Яны маюць адбыцца ў лютым 2025-га. Гэта аб'ектыў, з вамі Юлія Лабанова, і сёння ў выданні. Лукашенко застаецца, на дажынках дыктатар пабудаваў планы на наступныя 5 гадоў. Гэта такі сапраўды псіхалагічна паліттэхналагічны крок, каб адначасова заявіць, што я ўжо перамог, я перамагу, можаце нават не рыпацца, адначасова ўнесці у стан, скажем, супернікаў, апанентаў такое, значыць, думку, што ўсё перадвызначана, што ніякіх варыянтаў іншых не будзе. Яшчэ больш выдаткаў на войска, сілавікоў і суддзяў. Вядомы праект бюджэту Беларусі 2025. Лабійскі патэнцыял сілавікоў відавочна ўзрос. Яны відавочна ўсё важнейшае сталі для рэжыма, і плата за гэта, проста плата грашыма бюджэтнымі. У іхных руках будучыня маладога пакалення. Ці шануе працу настаўніка дзяржава? Распавядзём напярэдадні прафесійнага свята. Калі мець поўную загрузку на амаль 2 стаўкі, то заробак будзе больш-менш нармальны, але гэта безвылазная праца. Лукашенко прыехаў на радзіму Святланы Ціханаўскай у Мікашэвіча на Берасцейшчыне. Там сёлета праходзяць даджынкі. Дыктатар узнагародзіў найлепшых камбайнёраў, а таксама намякнуў, што будзе кіраваць Беларусю і далей, прынамсі найбліжэйшыя 5 гадоў. Ян Федарович працягне. Прыміце, калі ласка, наш каравай. Абласныя дажынкі ў Мікашэвічах. На Берасцейшчыну прыехалі высокія ўрадоўцы на чале з Лукашенком. Наши дожинки за эти годы превратились в праздник всей страны. Лукашенко рассказал про свои планы наиближайших годов. Выглядая, что идти с посады президента узурпатор не собирается. Это только начало. Я буду очень рад выполнить свою конституционную обязанность, много раз вручая эти великие государственные награды. Мы по истечению 5-летки должны отметить самыми высокими наградами лучших. Гэта такі сапраўды псіхалагічна паліттэхналагічны крок, каб адначасова заявіць, што я ўжо перамог, я перамагу, можаце нават не рыпацца, адначасова ўнесці у стан, скажем, супернікаў, апанентаў такое, значыць, думку, што ўсё перадвызначана, што ніякіх варыянтаў іншых не будзе. Ну і якая ж практычна перадвыбарчая прамова без абяцанняў? Адрадзіць Палессе, а таксама мадэрнізаваць і адбудаваць дарогі да аграгарадкоў у наступную 5-годку. Што ж раней Лукашенку замінала гэта зрабіць за больш як 30 гадоў кіравання? Миллиарды долларов были потрачены на эти городки, агрогородки, и дороги в том числе к ним были заасфальтированы, и внутри агрогородков инфраструктура и все было построено. Но, к сожалению, с годами нет работы, люди уезжают, а нет людей, соответственно, это все уходит в ничто. То есть это просто зря потраченные деньги были. Нягледзячы на гучную праграму адраджэння і развіцця, вёскі ў Беларусі выміраюць. Паводле Белстату, на пачатак гэтага года ў вясковай мясцовасці жылі каля 2 мільёнаў беларусаў, што на 1 мільён 350 тысячаў менш, чым было 30 гадоў таму, калі да ўлады прыйшоў Лукашенко. Жыхары традыцыйныя вёскі, яны зніжаюцца проста натуральным чынам за ўзросту, а ніхто з гарадскіх, хаця нібыта кажуць, што это нейкая модная тенденция, в Беларуси она не назирается. Никто с городских не едет жить и працаваць вёску. И плюс третий чыннік, что в Беларуси нема миграции. Дажынкі свята ўраджаю. Напярэдадні чыноўнікі пахваліліся прагнознымі лічбамі. Абяцаюць сабраць больш за 10 мільёнаў тонн збожжавых разам з рапсавымі культурамі. Адметна, што 26 верасня Мінсельгазхарч адрапартаваў пра ўжо сабраныя 8 мільёнаў 800 тысяч тоннаў. Наша статистика показывает то, что хотят видеть наверху. Надо показать, что действующая власть работает хорошо,
в стране все стабильно, 10 миллионов тонн зерна наконец-то вышли за 30 лет обещанных. Ну, на самом деле это просто цифра. Люди, которые верят, условно, что Лукашенко 80% набрал на выборах, они поверят 10 миллионам. Зрэшты, нават меркаваныя 10 мільёнаў тонн ураджаю выглядаюць не надта аптымістычна на фоне суседзяў. Напрыклад, у 3 разы меншая паводле плошчы Літва летась сабрала каля 7 мільёнаў тоннаў збожжавых. Ян Федарович, Белсат. Рэкордныя выдаткі на гэтак званы спецыяльны фонд Лукашэнкі, павелічэнне на вайскоўцаў, сілавікоў, суддзяў, скарачэнне сацыяльнага падтрымання насельніцтва. На нацыянальным прававым інтэрнэт-партале апублікавалі праект рэспубліканскага бюджэту на 2025 год. Традыцыйна ўжо з дэфіцытам. На чым ашчаджаюць і адкуль будуць браць грошы, Антон Бяздольны. У палаце прадстаўнікоў разглядаюць праект закону аб рэспубліканскім бюджэце на 2025 год. З апублікаванага на нацыянальным прававым партале дакументу вынікае, што як і летась бюджэт будзе дэфіцытным. Прадугледжана, што выдаткі перавысяць даходы на 4,5 мільярды рублёў. Што праўда, дзірка ў леташнім бюджэце была на 240 мільёнаў большаю. Заўсёды бюджэт, які напісаны ў такім прагнозе, ён выконваецца менавіта так. Заўжды мы маем нейкія карэктыроўкі ў сярэдзіне года, напрыклад, карэктыроўкі ў тых сумах, якія будзе аддаваць беларуская дзяржава, таму што там запланаваны нейкія вялікія заўжды сумы, а потым Расія, напрыклад, падоўжвае гэтую тэрміны выплаты даўгоў, і за кошт гэтага у тым ліку і бюджэт становіцца бездэфіцытным. Урад разлічвае, што ў наступным годзе эканоміка Беларусі працягне рост, таму чыноўнікі павялічылі сумы ва ўсіх пазіцыях паступленняў і адпаведна выдаткаў. Апошнія пераважна вырастуць за кошт сілавікоў і вайскоўцаў, толькі на абарону выдаткуюць на 30% больш, чым сёлета. Яшчэ больш за 600 мільёнаў рублёў дададуць сілавым структурам і судам. Мы бачым, як пасля 2020 года такі лабійскі патэнцыял сілавікоў відавочна ўзрос, яны відавочна ўсё важнейшае сталі для рэжыма, і плата за гэта, проста плата грашыма бюджэтнымі, за грошы беларусаў і будуць біць. Таксама праектам бюджэту прадугледжанае падвышэнне выдаткаў на сацыяльныя сферы, адукацыю, медыцыну, пенсіі, але ў параўнанні з сілавымі структурамі рост не такі заўважны. Менш траціць у 25 годзе плануюць толькі на жыллёва-камунальную сферу, там мінус 400 тысяч рублёў, але сацыяльныя выдаткі і ЖКГ ляжаць пераважна на мясцовых бюджэтах. За кошт гэтых жа сфераў звычайна закрываюць дэфіцыт. Напрыклад, у 2023 годзе толькі на пенсіях ашчадзілі больш за 600 мільёнаў. Сацыяльнасць беларускай дзяржавы гэта проста прапагандысцкі міф. Кожны беларус сам выдатна бачыць у паліклініцы, стоячы у чэргах, як усяго не хапае лекараў, не хапае зарплатаў, як бачыць, як у школках збіраюць гэтыя зборы на шторы, на краску, на што заўгодна. Забяспечыць рост выдаткаў урад плануе за кошт большых паступленняў, агулам на 17% больш. Хочуць сабраць падаткаў і акцызаў. Яшчэ 4 мільярды бязвыплатныя паступленні. Хутчэй за ўсё маецца на ўвазе грашовая дапамога з Расіі. Таксама ў бюджэт заклалі больш штрафаў і прыбыткаў ад экспарту тавараў і паслуг. Надзеі на тое, што адбудзецца той рост экспарта, а я падкрэслю, што на 25 год ён запланаваны зараз на 5%, на 24 планавалі 8%, але мы не выконваем і напалову гэты рост. Гэтыя надзеі, канешне, вельмі сумнеўныя. Мы бачым тое, што адбываецца ў эканоміке Расіі, яна прытармажвае, і ў 25 годзе я ўпэўнены, што не будзе ў яе роста. Адметна, што ў год прэзідэнцкіх выбараў на сродкі масавай інфармацыі выдаткуюць толькі на 10 мільёнаў рублёў больш. Выбары ў бюджэце таксама запланаваныя. Яны будуць каштаваць беларусам 54 мільёны рублёў. Антон Бяздольны, Белсат. Жанчына, якая атрымлівае 2000 рублёў і мае вышэйшую адукацыю. Гэтак выглядае партрэт статыстычнага беларускага педагога, які напярэдадні дня настаўніка традыцыйна склаў Белстат. З агляду можна даведацца і пра тое, што колькасць прадстаўнікоў гэтай прафесіі ў нашай краіне значна скарачаецца. Чаму так адбываецца, ды з якімі праблемамі і абмежаваннямі сутыкаюцца настаўнікі, распавядзе Наста Печанькова.
З кветкамі і ў вайсковай форме. Прапагандысцкае відэа, а на ім нядаўнія школьнікі. А цяпер будучыя вайскоўцы віншуюць сваіх былых педагогаў з днём настаўніка. Кастрычніцкае свята адзначаюць больш за 100 тысяч беларускіх педагогаў. За 3 гады паводле Белстату іхная колькасць скарацілася больш, чым на 8 тысяч асобаў. Найбольшы адцёк кадраў прыпаў на перыяд з 2020 па 2022 вучэбны год. Менавіта ў гэты час адбываліся палітычныя чысткі ў школах. Пад іх трапіў і настаўнік беларускай мовы ды літаратуры Алексей Мінаў. Хлопцы асудзілі на 3 гады гэтак званай хатняй хіміі паводле народнага артыкулу. Я павінен быў выйсці на працу у верасні 21-го года ў ліцэй БДУ, які цяпер Дзяржынскага. І, адпаведна, мяне за некалькі дзён да пачатку навучальнага года затрымалі. Вось так, я пасядзеў да суду і пасля яго ўжо з'ехаў у Украіну ў снежні 21-го. Праз 3 гады сітуацыя з палітычным пераследам настаўнікаў выглядае не лепшую. Паводле дарадцы ў пытаннях адукацыі і навукі Тацяны Шчыцовай, педагогаў сістэматычна запрашаюць на прафілактычныя размовы, ды патрабуюць падпісваць паперы лаяльнасці. Існуюць у кожнай школе і гэтак званыя чорныя спісы. Сочыць за тым, каб вось такія ненадзейныя, нелаяльныя людзі наогул не заставаліся ў адукацыйнай сістэме, не маглі працягваць працаваць настаўнікамі. І так ці інакш, многія з іх вымушаны сыходзіць са школ. Цяпер у беларускіх школах не стае 900 педагогаў, найбольш бракуе фізіку і матэматыку. У Міністэрстве адукацыі заявілі, што працуюць з гэтай праблемай. Маўляў, ведамства актыўна рыхтуе адсутным кадрам замену, як у каледжах, так і ў вышэйшых установах. Настаўнікі матэматыкі і фізікі, яны могуць працаваць у IT-сферы, і часцей за ўсё так і адбываецца, яны туды пераходзяць масава. Гэта зусім іншы ўзровень даходу і зусім іншы ўзровень дабрабыту. Аплата яшчэ адзін краевугольны камень сферы адукацыі. Цяпер паводле Белстату сярэдні заробак настаўніка да выплаты падатку крыху больш за 2000 рублёў. У верасні прыбаўку бюджэтнікам, у тым ліку педагогам, паабяцаў кіраўнік Мінфіну Юрый Селівестраў. Плануецца, што пасля падвышэння заробак працаўнікоў сферы адукацыі дасягне сярэдняга ў краіне. Пры гэтым паводле настаўніка Алексея Мінава гэтыя грошы не адпавядаюць колькасці абавязкаў педагогаў. Калі мець поўную загрузку на амаль 2 стаўкі, то заробак будзе больш-менш нармальны, але гэта безвылазная праца, ты па 5-6 гадзін праводзіш непасрэдна ўрокі, а потым астатнюю частку дня застаецца это праверка сшыткаў, падрыхтоўка урокаў, справы па класным кіраўніцтве. Днямі стала вядома, што свабоду настаўнікаў абмяжуюць яшчэ болей. У школах могуць з'явіцца журналы перасоўвання працаўнікоў. У іх педагогі мусяць указваць прычыну, паводле якой выходзяць з будынку падчас гэтых званых фортачак вольнага часу паміж урокамі. Гэта ўзмацненне кантроля, татальнага кантроля дзяржавы у адукацыйных установах. Паводле парталу .by пакуль невядома, ці будзе гэткая захада мець масавы характар. Цяпер паведамляецца пра ўвядзенне такога журналу ў адной са школаў Слуцкага раёну. Настя Печанькова, Белсат. Супрацьтанкавыя рагачы, лініі абароны і мінныя палі. Гэткія ўмацаванні Польшча збудуе на паўночнай і ўсходняй межах з Калінінградскай вобласцю Расіі і з Беларусю. Праект пад назваю «Шчыт Усход» анансаваў намеснік міністра абароны Польшчы Цэзары Томчык. Рабіць умацаванне будуць вайскоўцы з Вялікай Брытаніі, ЗША, Польшчы і краінаў Балтыі. Пачатак працы запланаваны на канец года, а завяршыць іх маюць да 2028-га. Каштаваць «Шчыт Усход» будзе каля $2,5 мільярдаў. Новы лідар Хізбулы і пераемнік Хасана Насралы забіты. Пра смерць Гашыма Сафі ад-Дына ў выніку авіяудару вайскова-паветраных сілаў Ізраілю паведамляе Аль-Арабія. Паводле тэлеканалу гэта адбылося падчас мэтаскіраванай атакі на бункер у паўднёвым прыгарадзе Бейруту, дзе кіраўнік Хізбулы хаваўся з памочнікамі, іранскімі вайскоўцамі і палявымі камандзірамі. У сваю чаргу крыніцы Reuters у ліванскіх сілах бяспекі пацвердзілі, што з пятніцы Сафі ад-Дын не выходзіць на сувязь.
У ЗША паведамілі, што Ізраіль не даў гарантыю, што не нанясе удараў па ядравых аб'ектах Ірану. 1 кастрычніка Тэгеран выпусціў 180 балістычных ракетаў у бок Ізраілю. Прэзідэнт ЗША Джо Байден просіць і Іерусалім устрымацца ад удараў у адказ. У той час, як кандыдат у прэзідэнты ад рэспубліканцаў Дональд Трамп заявіў, што Ізраіль мусіць атакаваць іранскія ядравыя аб'екты. У Донецкай вобласці недалёка ад Кастянтынаўкі быў збіты расійскі паветраны аб'ект. Спачатку паведамлялася, што гэта быў самалёт Су-25, але з'явіліся версіі, што насамрэч упаў цяжкі беспілотнік С-70 паляўнічы. Кіраўнік Кастянтынаўскай гарадской вайсковай адміністрацыі Сергей Гарбунов паведаміў, што абломкі ўпалі ў прыватны сектар, пашкодзіўшы некалькі дамоў, але ахвяраў і пацярпелых няма. С-70 паляўнічы ёсць сучасным сродкам паразы. Паводле інфармацыі Defense Express, у Расіі ёсць толькі 3 прататыпы гэтага БПЛА, яшчэ 3 на стадыі будавання. Расійскія ўлады паведамілі, што іхныя сістэмы супрацьпаветранай абароны адбілі атаку украінскіх беспілотнікаў над 3 вобласцямі. Паводле Мінабароны РФ знішчана 10 дронаў, 7 у Белгародскай вобласці, 2 ў Курскай і 1 у Воронежскай. Аднак гэтыя звесткі немагчыма праверыць. Губернатар Воронежскай вобласці Александр Гусеў паведаміў пра асколачнае раненне аднаго чалавека і загаранне на адным з аб'ектаў. Расійскія тэлеграм-каналы мяркуюць, што пад удар мог трапіць спіртзавод у Новахапёрскім раёне. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі абвясціў пра новую сустрэчу міжнароднай кантактнай групы падтрымання Украіны ў фармаце «Рамштайн». Гэта будзе першая сустрэча на ўзроўні лідараў краінаў-саюзнікаў у кантэксце барацьбы з расійскай агрэсіяй. Зеленскі падкрэсліў, што на сустрэчы будзе прадэманстраваны план перамогі, што змяшчае дакладныя крокі для справядлівага заканчэння вайны. Зеленскі акцэнтаваў увагу на неабходнасці ўзмацнення Украіны, вызначэння яе геапалітычнай пазіцыі і забеспячэння патрэбнай зброі, якая або ўжо ёсць, але абмежаваная ў выкарыстанні, або адсутнічае і мае быць дадзеная. У Індыі з пячоры вывелі мужчыну, які ўсё жыццё правёў у медытацыях. Відэа, на якім нямоглага старога выводзяць на адкрытае паветра, распаўсюдзілі ў сацыяльных сетках. Спачатку сцвярджалася, што мужчыну 188 гадоў, але пасля паведамілі, што ён насамрэч на 78 гадоў маладзейшы. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Выбітны драматург і літаратурны крытык, антыкамуністычны дзеяч, першы прэзідэнт Чэшскай рэспублікі і сябар вольнай Беларусі. 88 гадоў таму нарадзіўся Вацлаў Гавел. Шмат увагі ён надаваў нашай краіне. Асуджаў палітычныя рэпрэсіі, гучна казаў пра парушэнне правоў чалавека, заклікаў ізаляваць рэжым Лукашэнкі. Беларусь жа ён бачыў у еўрапейскай сям'і. Памёр Вацлаў Гавел ва ўзросце 75 гадоў. Таленавітага творцу і палітыка узгадвае публіцыст, былы дэпутат Вярхоўнага Савету Беларусі Сергей Навумчык. Вацлава Гавела ад іншых еўрапейскіх лідараў у дачыненні да Беларусі адрознівалі дзве, на мой погляд, вельмі важныя асаблівасці. Першае, Гавел лічыў, што Беларусь павінна з'яўляцца часткай Еўропы не таму, што гэта было б выгадна Еўропе ў сэнсе дэмакратыі і гэтак далей, а што беларускі народ сваёй гісторыяй, ўсёй сваёй гісторыяй паказаў, што ён частка еўрапейскай цывілізацыі. І другое, Гавел быў перакананы, што дэмакратычныя перамены ў Беларусі даволі праблематычныя ва ўмовах, калі Расія захоўвае свой імперскі характар, што самае галоўнае, што тармозіць, гэта імперская Расія. І на вялікі жаль, нават тыя дэмакратычна-пазіцыйныя лідары Беларусі, якія называлі сябе сябрамі Вацлава Гавела, там часта сустракаліся з ім, яны адначасна ездзілі ў Маскву, не ведаю, што яны там шукалі. Але тым не менш, безумоўна, што Вацлаў Гавел застаецца прыкладам не толькі сумленнасці ў палітыцы, але і вось такога рацыянальнага падыходу да сутнасці рэчаў і з'яў.
І навіна для аматараў літаратуры. Фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» распачаўся ў Вільні. Сёння і заўтра наведнікаў чакаюць кніжны кірмаш, а таксама воркшопы, дыскусіі і сустрэчы з аўтарамі. Гэта і кнігі Владзіміра Фурса, перакладзеныя на беларускую мову, гэта новая кніга Тацяны Шчыцовай, гэта і пераклады сусветна вядомых філасофскіх тэкстаў на беларускую мову ў серыі «Галерэя чалавечай думкі». Таксама тут будзе вельмі файны, на мой погляд, мікс паэзіі, прозы, розных інтэлектуальных разважанняў на актуальныя тэмы. Ну і напрыканцы такі цудоўны канцэрт з жывой музыкай, які, спадзяюся, прывабіць многіх. Завтра, напрыклад, будзе вялікае мерапрыемства, якое будзе прысвечанае беларуска-літоўскім культурным і літаратурным сувязям. Амаль што адсутнасці гэтых сувязяў. І вось я вырашыла, па-першае, паказаць, што яны ёсць, проста мы іх мала пра іх гаворым. Прадмова будзе доўжыцца 2 месяцы. Імпрэзы фестывалю пройдуць у 3 краінах і 4 гарадах. Пасля Вільні эстафету прыме Берлін. Туды запрашаюць 19 і 20 кастрычніка. 16 і 17 лістапада літаратурная падзея перанясецца ў Варшаву, а з 30 лістапада да 1 снежня у Познань. Ад ахвочых прадэманстраваць свае выданні на пляцоўках у Польшчы яшчэ ідзе прыём заявак. Арганізатары абяруць найлепшыя кнігі, рукапісы, ілюстратараў і дызайнераў кніг. У нядзелю Беларусь чакае сапраўднае восеньскае надвор'е. Прыйдуць дажджы і вецер. У сувязі з умовамі надвор'я ў Гомельскай і Магілёўскай вобласцях сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. А ў аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Юлія Лабанова. Добрага вечара і заставайцеся з Белсатам.